Станіслав Шумскі ў бітвах і вязніцах. 12 частка. Тысяча 831 год. У тагачаснай Беларусі пачалося паўстанне супраць расійскай акупацыйнай адміністрацыі, якой кіруе ваенны генерал-губернатар Храпавіцкі. Яму супрацьстаіць галава шляхецкага самакіравання, намеснік маршалка Шумскі, у расійскім варыянце прадвадзіцель дварянства. З таварышамі з Ліды на Вільню на чале свайго войска ідзе паўстанскі генерал Хлапоўскі. І вось сітуацыя. Храпавіцкі патрабуе ад Шумскага, каб той лістом папрасіў у яго, Храпавіцкага, дазволу на дэпутацыю да Хлапоўскага, каб адгаварыць яго ад гэтага паходу. Так казуістычна гэта ўсё выглядае. І вось Шумскі разам з тагачаснымі віленскімі лідарамі думкі збіраюцца ў біскупа, каб вырашыць, што рабіць, які пісаць Храпавіцкаму ліст. Псіхалагічна гэта тое самае, калі б Лукашенка запатрабаваў ад Святланы Алексіевіч звярнуцца да яго з просьбай адгаварыць Святлану Ціхановскую ад паходу на прэзідэнцкую пасаду. Выкарыстаць гэта як нагоду для нападу на штаб Ціхановскай і на саму Алексіевіч, кажучы, што ад іх альянсу сыходзіла рэальная пагроза. І вось што з гэтага выйшла. Як толькі мы ўвайшлі да біскупа, зараз жа сталі выказваць розныя меркаванні. Я толькі адразу сказаў: «Панове, давайте добра разважым гэты праект, каб не зрабіць яго легкадумна. Трэба сур'ёзна засяродзіцца над лістом, які маем падаць, каб не патрапіць у пастку». І вось пасля многіх дэбатаў мы склалі па-расейску ліст, які пісаў Худароўскі, тагачасны сакратар маршалка. У тым лісце, які Храпавіцкі не прыняў і копію якога я маю ў сябе да сённяшняга дня, было сказана так. Мы ніжэй падпісаныя і сабраныя 13 траўня Храпавіцкім. Ён азнаёміў нас з тым, што генерал Хлапоўскі, прадзёршыся праз тылы расійскай арміі, ідзе на Вільню, каб відавочна падбухторыць жыхароў супраць нашай арміі, чым ставіць ваеннага губернатара перад неабходнасцю лепш падарваць горад, чым здаць яго. Таксама губернатар заявіў нам, што мы зрабілі б добра, калі б паслалі да генерала Хлапоўскага дэпутацыю ад усіх станаў, каб упрасіць яго адвярнуць свае крокі ад Вільні, якая ў выніку можа быць ператвораная ў папялішча. Для гэтай дэпутацыі мы прадстаўляем Храпавіцкаму ад грамадзян намесніка губернскага маршалка Станіслава Шумскага з асістэнтамі, лапам, дарадцам стану і графа Міхала Тышкевіча, ад духавенства ксяндза пралата Бароўскага, ад універсітэту Снядэцкага, ад места галаву места Навацкага. Далей ідуць подпісы ўсіх сабраных і ксяндза біскупа, у якога я пакінуў калегаў, а сам з той паперай пабег да Храпавіцкага. Як я і меркаваў, ён ашалеў ад злосці, калі прачытаў гэта. Ён скамечыў паперу і парваў яе, кінуў яе мне пад ногі, кажучы пры тым найвялікшай грубасці і патрабуючы іншага ліста. Якога ж генерал жадае ліста? Як гэта якога? Ты ў мяне пра гэта пытаеш? Ці ж ты не ведаеш, што такім лістом вы кампраметуеце мяне? Навошта пісаць, што гэта я вам падаў ідэю дэпутацыі? Трэба было сказаць, што гэта вы, уражаныя маімі пагрозамі падарваць горад, прыбеглі ўпрасіць мяне, каб я дазволіў вам тую дэпутацыю.
Цяпер я зразумеў тое, пра што раней здагадваўся. Ён хацеў быць чыстым у вачах цара і рады быў бы выступіць з Вільні, але не мог гэтага зрабіць без загаду. На нас жа, на нашы настойлівыя просьбы і пагрозы, ён мог смела спаслацца, маючы вытлумачэнне, што быў да гэтага змушаны. Бо бачыў Хлапоўскага, які са значнымі сіламі ішоў на Вільню, і ўсё віленскае насельніцтва, гатовае разам з Хлапоўскім пад корань вынішчыць усіх маскалёў. Хутка склаўшы план паводзінаў, я адказаў Храпавіцкаму, што перадам калегам ягоныя словы і, выйшаўшы, пабег ізноў да іх. Пераказаўшы ім змест ліста, якога жадае губернатар, і бачачы, што яны схіляюцца да таго, каб такі ліст напісаць, я сказаў: гэта вераломства, іншай паперы не дамо. Няхоча гэтай не атрымае і іншай. А горад не падарве, бо насамрэч мін нідзе няма, ўсё гэта адны пагрозы. Бачачы, аднак, што многія згаджаюцца на паданне іншага ліста, я падумаў, што як чыноўнік, падуладны губернатару, не маю нават права ўваходзіць з нейкімі прапановамі, а павінен толькі выконваць загады, дадзеныя мне на пісьме пад нумарам і пад нумарам жа адказваць. Таму я сказаў: калі генерал дасць мне, як маршалку, нейкі ліст пад нумарам, я яму на яго адпішу, а ад сябе нічога не дам і нават не знаходжу патрэбы марнаваць тут час. Вы ж маеце права пісаць усё, што вам падабаецца. І з гэтым я пайшоў да губернатара, пакідаючы калегам свабоду выбару. Губернатар яшчэ болей ашалеў, калі я яму прапанаваў свой ультыматум, сапраўднае маскоўскае кручкатворства. Ах, не хочаш даць мне такога ліста? Я цябе, аднак, прымушу, а калі не дасі, дык ураз вышлю цябе ў глыб Расеі. Я цябе добра ведаю, а твае словы пра вераломства, якія ты прамовіў перад калегамі, ты лічыш сябе непранікальным, але я ведаю ўсё. Чуеш ты, усе твае махінацыі і засцерагаю цябе, што жартаваць я не ўмею. Рабі, што хочаш, генерале, сказаў я і выйшаў ад яго, разважаючы над тым, адкуль Храпавіцкі ўжо даведаўся пра маё вераломства, ды і так хутка. Нехта з нашых, а менавіта Абрамовіч, яму данёс, бо пакінуў нашу нараду раней за мяне. Аднак Храпавіцкі не супакойваўся і наслаў на мяне Абрэзкава, які па-сяброўску пераконваў мяне, каб я дарэмна не ўпіраўся. Але я быў няўхільны, і гэта было добра. Пазней, калі біскупа нашага вывезлі са Смаленска ў Яраслаўль і адтуль яму сказалі прыехаць у Пецярбург, яго выклікалі да цара, які сярод іншых справаў запытаўся пра дэпутацыю да Хлапоўскага, пра што, відаць, быў добра паінфармаваны. Як звалі таго маршалка, які меў добры нюх і адмовіўся ад той дэпутацыі? Шумскі, адказаў біскуп. Раскажыце мне дэталі ўсёй той справы. І тут біскуп, як сам мне пазней казаў, распавёў цару ўсю тую гісторыю. Меў нюх, паўтарыў цар. І падобна, што ці не ў выніку той няўдалай дэпутацыі Храпавіцкі страціў віленскае ваеннае губернатарства. Некалькі дзён пасля той перапалкі, ужо зусім не бываючы ў Храпавіцкага, я займаўся сваімі маршалкоўскімі справамі. Тым часам пад Вільню падыходзіў Гелгут. Трэба было з ім звязацца, але было цяжка. І мы, хто засталіся ў камітэце, пастанавілі паслаць да яго Паўлаву Лапацінскую з роду Валовічаўну. Вельмі добрую кабету і патрыётку, якая праз Тышкевічаў была сваячкай Гелгута. А паколькі гэта была кабета вельмі бедная, мы далі ёй 30 рублёў, каб наняла падводу, на якой і паехала ў Луконі, двор Касакоўскіх, дзе Гелгут, бог ведае чаму, сядзеў. Лапацінская вярнулася і выказвалася пра яго найгоршым чынам. І з таго пайшла абсурдная плётка, што іншая Лапацінская, з роду Марыконі, матка майго цяперашняга зяця, ездзіла да Гелгуда з грашыма ад ваеннага губернатара.
Так часта ў нас чуюць звон, але не ведаюць, дзе ён, і перакручваюць усё дагары нагамі. Тут я звярну увагу на злыя жарты, якія робяць з намі савецкая і постсавецкая адукацыя. Станіслаў Шумскі падкрэслівае, што не піша гісторыю, а ўспамінае толькі тыя сюжэты, удзельнікам якіх быў сам. Яго логіка такая, што агульная гісторыя агульнавядомая. Сапраўды ж, хто не ведае, чаго ў 1831 годзе Гелгут ішоў на Вільню, і Бог ведае, чаму спыніўся ў Луконях, і хто такі ўвогуле Гелгут. Словам, аўтар цалкам перакананы, што мы, нашчадкі, адназначна ведаем, прынамсі, асноўныя падзеі сваёй уласнай гісторыі. Тым часам мы нічога гэтага не ведаем. Кожны з нас згадае імёны Сценькі Разіна ці Ямелькі Пугачова, якія дзейнічалі за 1000 кіламетраў ад сучаснай Беларусі ў зусім іншай краіне, але мала хто прыгадае Антона Гелгуда, які з войскам ішоў на Вільню, тагачасную сталіцу нашага краю, каб вызваліць яе ад расейскай акупацыйнай улады, што прыйшла сюды гвалтам з краіны Пугачова і Разіна. Ось такая куламеса ў мазгах атрымліваецца. Сапраўды чуем звон, ды не ведаем, дзе ён. У тым самым часе здарылася і са мной новая авантурка, у якою было агорнутае маё жыццё. Пакідаючы Гелгуда на потым, распавяду іншую гісторыю. Пасля паўстання, калі былі сэквестраваныя маёнткі на Літве, у тым ліку палац генерала Паца ў Вільні, да мяне прыбег бурграф гэтага палацу Бялінскі. Ён быў прыняты самім Пацам за 2 месяцы да паўстання, калі Пац быў у Вільні, асабіста рэкамендаваў яго мне як прыстойнага і вернага на працягу 20 гадоў слугу, які з ім паўсюль ездзіў у замежжы. І вось Бялінскі прыбягае і просіць пра адміністраванне таго палацу, абяцаючы мне, што будзе берагчы ад размарнавання дабро генерала. Паколькі віленскаму маршалку належала прызначэнне адміністратара, дык я яго і прызначыў. У палацы Паца жылі на 3-м паверху Сальмановічы, пракуратары Радзівілаўскай камісіі, і відавочна дрэнна ўжываліся з Бялінскім. Адвакат Сідаровіч, які рабіў пратэкцыю Сальмановічу, прыходзіць да мяне і кажа, каб я адабраў адміністраванне ў Бялінскага, а даў Сальмановічу, чалавеку з адпаведным маёнткам, тады як Бялінскі нічога не мае, а гэта супярэчыць нават падставам шляхецкай апекі, ад імя якой я даў яму адміністраванне, і што я яшчэ буду адказваць за яго ўласным маёнткам. Да гэтага ён дадаў, што Бялінскі мае агульную рэпутацыю шпега, ваеннага губернатара і паліцмайстра. Узяўшы пад увагу ўсе гэтыя акалічнасці, я адабраў адміністрацыю Бялінскага і перадаў Сальмановічу. Прыбег Бялінскі і стаў жаліцца і спасылацца на маё сяброўства з Пацам, які, напэўна, не будзе гэтым задаволены. Пасля я на некалькі тыдняў страціў Бялінскага з вачэй. Ажно за некалькі дзён перад бітвай Гелгуда пад Панарамі ён зноў з'яўляецца да мяне і кажа: «Пан маршалак мне не верыць, падазрае, а мне між тым давяраюць усе найважнейшыя паўстанцы, ад якіх я ўчора вярнуўся, і якія, а менавіта Залузскі, Парчэўскі, Радзішэўскі, Шэмет і іншыя, вельмі вам кланяюцца». «Ідзі ты да д'ябла», – сказаў я са сваім паўстаннем, – «я яго ведаць не хачу». «Няпраўда», – кажа, – «вы добры патрыёт, я вас ведаю, але з вашай ласкі мяне ледзь не павесілі». «Што ты пляцеш?» «Вы толькі паслухайце», – кажа ён. «Выйшаўшы з Вільні, я прыбыў у абоз паўстанцаў, дзе заспеў шмат вашых сяброў, якія сядзелі каля стала. Палкоўнік Радзішэўскі, заўважыўшы мяне з радасцю, крыкнуў: «Белінсіо!»
а ўзяўшыся выпытваць у мяне пра Вільню, зарэкамендаваў іншым і сказаў сесці да стала. Бо вы ведаеце, што ў Радзішэўскіх я заўсёды быў як дамашні, з той прычыны, што мая жонка-акушэрка прымала ўсіх іхных дзяцей. Раптам уваходзіць у залю нейкі вусаты ягамосць з рапартам для графа Залускага і, заўважыўшы мяне, выняў паперу з пулярэсу і спытаўся ў графа, ці я не Бялінскі. «Ён», адказаў Залускі. «Дык яго трэба павесіць, графе, бо ён шпех, і Шумскі прыслаў з Вільні загад, каб ён быў павешаны». На шчасце, Радзішэўскі ўзяў мяне на парукі, і вось я вярнуўся сюды. Можна сабе ўявіць маё з'яўленне на гэты расповед Бялінскага. «Прэч адсюль, нягоднік, ніякіх стасункаў з паўстанняў не меў і мець не хачу». «Не хавай свае патрыятычныя пачуцці», кажа ён, «бо і я добры паляк. А ж тут дуру маскалёў, дык так трэба, бо інакш не быў бы ў паўстанні, якому я занёс важныя паведамленні». Я папярэдзіў Бялінскага, усё яшчэ крыху устрывожаны, не таму, што пасылаў загад яго павесіць, але што часта даваў знаць, каб сцерагліся таго або іншага. Тут жа было надужытае маё імя, вельмі папулярнае і ў паўстанні, і ў Вільні. Добра разважыўшы, я загадаў запрэгчы коней і паехаў да паліцмайстра, з якім быў у прыязных дачыненнях, і распавёў яму пра сваю сустрэчу з Бялінскім. У дадатак я сказаў, што паколькі часта бачу яго ў палкоўніка, баюся думаць, з якімі мэтамі ён прыходзіць да мяне з балбатнёй пазбаўленай сэнсу, бо я не маю дачыненняў з паўстанцамі. Таму прашу палкоўніка, каб памятаў, што Бялінскі яму паведамляе. Я нават хачу быць у ваеннага губернатара ў гэтай самай справе, бо не жадаю сабе, каб на мяне падала няслушнае падазрэнне ў сувязях з паўстанцамі. «Будь спакойны», сказаў Рудкоўскі, «і дай мне слова, што нічога пра гэта губернатару не скажаш, а я ручаюся гонарам, што ўся гэтая справа застанецца паміж намі». Такое асаблівае пратэктарства Бялінскага мяне здзівіла, але, папярэдзіўшы палкоўніка, я быў спакойны. Праз некалькі дзён Храпавіцкі, які ўвесь час, відаць, меў мяне ў падазрэнні, уначы загадаў схапіць мяне, а таксама маршалка Горскага і Напалеона Мірскага. Кожнага з нас пасадзілі ў асобную кібітку, далі кожнаму па жандары і 25 чэркесаў у эскорце, і адправілі нас поштай да Менску, мяняючы на кожнай станцыі чаркескі канвой. У Менску перад домам каменданта нас 2 гадзіны трымалі на спёцы ў зашнураваных кібітках, каб ніхто нас не бачыў, а праз тыя 2 гадзіны нехта прыехаў і крыкнуў: «Узяць да вязніцы!» Там нас увесь час кожнага паасобку змясцілі ў асобныя камеры і так трымалі 3 дні. Пасля чаго завезлі на допыт да губернатара Дрэбуша, у якога ўжо знаходзіўся вялікі інквізітар Мураўёў, апошні нягоднік, які сам за палітычныя справы 14 снежня 1825 году сядзеў у вязніцы, раскаяўся, атрымаў пардон і потым мучыў іншых. Шумскі называе Мураўёва апошнім нягоднікам. І гэта толькі 1831 год, а ён ужо вялікі інквізітар. Мураўёву тут толькі 35 гадоў. Не тое, што на партрэце, на якім ён у старасці. Пройдзе яшчэ амаль столькі ж, і ў якасці віленскага генерал-губернатара ён аддасць загад на павешанне Кастуся Каліноўскага, за што заслужыць сабе таўро Мураўёва вешальніка. На гэты ж момант Каліноўскі яшчэ не нарадзіўся, ён прыйдзе на свет праз 7 гадоў, а Мураўёў ужо апошні нягоднік.
які ці не з допыту Шумскага пачынае сваю інквізітарскую кар'еру ў нашым краі. Папраўдзе, я нядоўга быў на тым допыце, бо няшмат было пытанняў. Пыталіся, ці ведаю я Аляксандра Лапацінскага. Я не адмаўляў нашага знаёмства. А навошта ён прыязджаў у Вільню? Я не ведаю. Але ж ён у вас бываў? Бываў як даўні знаёмы. Хоць праўду кажучы, ён прыязджаў да нашага камітэту для расповеду пра дзісенскае паўстанне, і гэта ўсё адзін маладзён Багуцкі, які ведаў пра тыя дачыненні, праз слабасць характару, не праз злое сэрца, прабалбатаў. Як жа ты не хочаш прызнацца, што ён прыязджаў да цябе распавесці пра дзісенскае паўстанне, калі вось ягоныя паказанні, паказвае мне пачак папераў. Гэта найвялікшая хлусня, сказаў я, няхай ён мне гэта ў вочы скажа. Но табене я ведаў, што Мурав'ёў не мае яго ў руках і што пытаўся ён, абапіраючыся толькі на расповеды Багуцкага. Усё, што ты сказаў, ты падпішаш, аддаючы сябе суровасці закона, калі гэта акажацца хлуснёй. Падпішу, бо маю чыстае сумленне. Паводле ваеннага становішча закон быў такі, што калі падпісаныя паказанні аказваліся потым непраўдзівымі, падпісант сам на сябе выдаваў прысуд на расстрэл, ужо без ніякага далейшага суду. Пасля падпісання пытанняў і адказаў мяне зноў завялі ў турму, дзе нас пратрымалі яшчэ 3 дні. Чацвёртага дня, як заўсёды ўначы, бо маскаль як сава ў дзень нічога не значыць і нічога рабіць не ўмее, мяне раптам пабудзілі і загадалі апранацца. Я запытаўся ў жандарскага афіцэра, якога заўважыў між іншымі спраўцамі, куды мяне маюць весці. Не перажывайце, адказаў ён, паедзеце ўсе 3 разам, як маладыя вандроўнікі да Смаленска. Бог ведае за што і навошта, без доказаў нават віны. Такая ў іх сабачая справядлівасць. Згадзіцеся, атмасфера і дух часу падобныя на тое, што адбываецца ў Беларусі сёння. Але тады гэткі кашмар ствараўся чужымі і варожымі людзьмі, якія прыбылі з Расіі. А сёння у незалежнай краіне ён ствараецца нібыта сваімі, але такімі ж варожымі і чужымі. Прычым метадамі тых, што пакавалі патрыётаў амаль 200 гадоў таму. Як такое можа быць? Немагчыма такое ўявіць у той жа сённяшняй Літве, напрыклад. Верагодна, адказ у тым, што наша нацыя яшчэ дафармоўваецца і нацыянальная салідарнасць яшчэ ў поўнай меры не ахапіла нас. У наступную нядзелю для многіх будзе чарговае адкрыццё ў беларускай гісторыі. Шумскі часцяком распавядае нам пра тое, што мусіць быць на першым месцы ў нацыянальнай памяці, бо гэта адбывалася з нашымі продкамі. Але гэтага няма ні на першым месцы, ні на апошнім. Вось хатынь яшчэ ёсць, а ашмянскай разні няма. І колькі не пытайся ў сеціве, яно нязменна выдае армянскую разню і генацыд армян. Армяне сваё памятаюць.